Дзень добры. Скажыце, мае даражэнькія, ці ўбачылі вы нешта знаёмае на фотаздымках? Я пазнаў толькі музей, у якім мы ўсе разам былі. Вялікай айчыннай вайны. А яшчэ там быў фотаздымак з брэсцкай крэпасці. Той помнік, мужчына з хлопчыкам на руках, я бачыў у хатыні. Гэтая вёска падчас вайны была спалена разам з усімі жыхарамі. Які жах! Вайна жахлівая рэч. Мы з вамі ўжо гаварылі аб тым, колькі жыхароў Беларусі загінула падчас Другой сусветнай вайны. Мабыць, не было такой сям'і, якую б яна абмінула. Дзень перамогі, 9 мая, доўгі час быў не днём гонару і ваенных парадаў, а днём слёз і смутку, днём памяці. Канстанцін Сіманаў перад смерцю прасіў сваіх блізкіх пахаваць яго на буйніцкім полі, што пад Магілёвам. Чаму менавіта там? Мы ўжо гаварылі з вамі, што абаронцы Магілёва ў ліпені 1941 года 23 дні стрымлівалі наступленне нямецкай арміі. Не склалі зброю і пасля таго, як апынуліся ў поўным акружэнні. Месцам, дзе вяліся ці не самыя жорсткія баі, і стала поле каля вёскі Буйнічы. Там, на подступах да Магілёва, трымаў абарону полк пад камандаваннем Сямёна Куцепава. Адзін з баёў працягваўся 14 гадзін. Падчас яго савецкім воінам удалося падбіць 39 варожых танкаў. Сведкам гэтых падзей і стаў Канстанцін Сіманаў. У Магілёве ён знаходзіўся як ваенны карэспандэнт. Вось як пазней ён напісаў аб сваіх уражаннях. Тут я ўпершыню пабачыў, што фашыстаў сапраўды б'юць. Я пабачыў, ёсць людзі, якія спыняць ворага. На буйніцкім полі зараз знаходзіцца мемарыял у памяць абаронцаў Магілёва. У яго цэнтры капліца. На яе сценах сотні прозвішчаў воінаў і народных апалчэнцаў, якія загінулі ў баях за горад. Народнае апалчэнне – гэта ўзброеныя часткі, якія складаюцца з добраахвотнікаў, то бок людзей, якіх не прызвалі ў армію з-за ўзросту, стану здароўя або нейкіх іншых прычын. Але яны не маглі стаяць у баку, калі гаворка ішла аб абароне радзімы. Самымі першымі прынялі на сябе ўдар нямецкай арміі пагранічнікі. Помнік у іх гонар размешчаны ў брэсцкай крэпасці. Сама ж крэпасць з'яўляецца вялізным мемарыяльным комплексам. Падчас Другой сусветнай вайны яе двойчы абаранялі ад фашысцкіх войскаў. Першы раз у верасні 1939 года польскія войскі. Германія, напаўшы на Польшчу, мела над ёй значную перавагу ў ваеннай сіле. Немцы хутка прасоўваліся на ўсход і ўжо праз 2 тыдні былі каля Брэста. У складзе польскай арміі, дарэчы, і ў гарнізоне брэсцкай крэпасці, былі і нашы землякі з заходняй Беларусі, бо яна на той час уваходзіла ў склад Польшчы. Другі раз, у чэрвені-ліпені 1941 года, абарону ў брэсцкай крэпасці амаль месяц утрымліваў савецкі гарнізон, у якім таксама былі беларусы. Немцы пачалі артылерыйскі абстрэл крэпасці на золку 22 чэрвеня. Гэта стала поўнай нечаканнасцю для гарнізона. Былі знішчаныя ваенныя і харчовыя склады, вадаправод, сувязь. Праз паўгадзіны гарматы змоўклі, і пачаўся штурм. Упартае супраціўленне пагранічнікаў і абаронцаў крэпасці дало магчымасць вывесці з яе частку гарнізона. Але да 9 гадзін раніцы крэпасць апынулася ў поўным акружэнні. Некалькі тысяч чалавек засталіся і працягвалі весці баі. Да канца чэрвеня немцы не маглі захапіць усходні форт Кобрынскага ўмацавання і цытадэль. Паглядзіце па схеме, дзе яны знаходзіліся. Абаронцы адбівалі па 7-8 атак за дзень. Не хапала патронаў, перавязачных матэрыялаў, прадуктаў, вады.
Усе падыходы да ракі Мухавец прастрэльваліся, а ноччу яе асвятлялі пражэктары. Шмат хто з байцоў гінуў, спрабуючы здабыць каштоўныя каплі вады. Апошні нямецкі штурм вёўся бесперапынна на працягу 2 сутак. Авіяцыйныя бомбы, якімі бамбардзіравалі крэпасць, мелі вагу ў 1800 кілаграмаў. Здавалася, у ёй не павінна застацца нічога жывога, але руіны працягвалі страляць. Асобныя байцы і маленькія групы змагаліся, як маглі. Толькі 23 ліпеня немцам удалося захапіць у палон цяжка параненага маёра Пятра Гаўрылава, мабыць, апошняга абаронцу Брэсцкай крэпасці. Ён быў зусім знясіленым, не мог нават глытаць. Але салдаты, якія ўзялі яго ў палон, распавялі, што гэты чалавек працягваў весці з імі бой, кідаў гранаты, страляў з пісталета. Пётр Гаўрылаў прайшоў праз канцлагеры, перажыў той час, калі ваеннапалонных савецкія ўлады лічылі ледзь не здраднікамі. Дачакаўся заслужанай узнагароды. Ён стаў героем Савецкага Саюза. Не адзін раз Пётр Гаўрылаў прыязджаў у Брэст і быў пахаваны ў гэтым горадзе, побач з крэпасцю, за якую змагаўся. Брэсцкая крэпасць атрымала званне крэпасці героя. Але ж вы разумееце, што героямі былі людзі, а не сцены, якімі б моцнымі яны не былі. У Беларусі ёсць шмат помнікаў яе абаронцам. Адзін з іх каля вёскі Радашковічы пад Мінскам. Ён прысвечаны памяці лётчыкаў, капітана Мікалая Гастэла і членаў яго экіпажа Анатоля Бурдзенюка, Рыгора Скарабагатага і Аляксея Калініна. Калі іх самалёт быў падбіты і загарэўся, экіпаж здзейсніў вогненны таран, накіраваў палаючую машыну ў калону варожай тэхнікі. Дарэчы, і ваеннай тэхніцы таксама пастаўлены помнікі. Напрыклад, у Воршы, знакамітай Кацюшы. Ці ведаеце вы, што гэта за зброя такая легендарная? Кацюша – салдацкая назва рэактыўнага мінамёта. То бок ён страляў не простымі снарадамі, а ракетамі. Калі мы з вамі размаўлялі аб палітыцы нямецкіх акупантаў, прыгадвалі пра лагеры смерці. І бачылі помнік, які быў пастаўлены на месцы самага страшнага з іх на тэрыторыі Беларусі, каля вёскі Малы Трасцянец. Сярод загінуўшых тут не толькі мясцовыя жыхары, але і яўрэі, прывезеныя з еўрапейскіх краін – Германіі, Аўстрыі, Чэхаславакіі, прывезеныя, каб быць забітымі. Канцлагеры фашысты стваралі не толькі ў пачатку вайны. Напрыклад, лагер, дакладней комплекс 3 лагераў, каля пасёлка Азарычы, гэта на Палессі ў сучаснай Гомельскай вобласці, з'явіўся ў сакавіку 1944 года. Сюды сагналі больш 50 000 чалавек, мірных грамадзян, дарослых і дзяцей. Яны павінны былі стаць жывым шчытом на шляху наступлення савецкай арміі. Сярод вязняў было шмат хворых на тыф. Людзі знаходзіліся ў страшэнных умовах, на адкрытых балоцістых пляцоўках, абгароджаных калючым дротам і міннымі палямі. Іх не кармілі, забаранялі раскладаць агонь. Для піцця была толькі балотная вада. У такіх умовах эпідэмія тыфу магла вельмі хутка распаўсюдзіцца. Для выратавання зняволеных людзей камандаванне арміі, якая вызваляла гэтую тэрыторыю, пайшло на пагадненне з нямецкім ваенным кіраўніцтвам. Яно дало германскім войскам 24 гадзіны, каб адступіць, гарантуючы, што не будзе іх праследаваць. З азарыцкіх канцлагераў была вызвалена больш 30 000 чалавек. Амаль палову з іх складалі дзеці да 13 гадоў. Многія пазней памерлі ад знясілення або тыфу. Усім дзецям Беларусі, якія загінулі падчас вайны, прайшлі праз жахі канцлагераў, былі вывезеныя на прымусовыя работы ў Германію і захопленыя ёю краіны,
выкарыстоўваліся як донары крыві для параненых нямецкіх салдат і афіцэраў, прысвечаны мемарыяльны комплекс «Чырвоны бераг» у Жлобінскім раёне. Тут немцы стварылі зборны пункт для дзетак, якіх насільна забіралі ў бацькоў. Галоўны элемент мемарыяла — сонца з 8 праменьчыкамі. Усе яркія, светлыя, апрача аднаго — шэрага. Гэты прамень ідзе міма хударлявай дзяўчынкі. Яна закрываецца рукамі ад жахаў, якія бачыць. А прамень бяжыць далей, уздоўж класа з пустымі партамі, у які не вярнуліся школьнікі. Міма дошкі, дзе назаўсёды запісаны ліст Каці Сусанінай. Яе вывезлі на работы да нямецкага барона. Перад тым, як пакончыць з сабой, яна напісала бацьку на фронт, якія здзекі ёй прыйшлося вытрымаць. Упіраецца гэты шэры прамень у караблік, на парусах якога некалькі дзесяткаў імён, звычайных дзіцячых імён, якія насілі тыя тысячы хлопчыкаў і дзяўчынак, што загінулі ў ваенным ліхалецці. Яшчэ адзін мемарыял прысвечаны знішчаным фашыстамі беларускім вёскам. Ён размешчаны на месцы адной з іх — Хатыні. 22 сакавіка 1943 года карны атрад спаліў вёску разам са 149 яе жыхарамі. На месцы кожнай з 26 хат зараз стаіць комін. На ім таблічкі з імёнамі тых, хто жыў у гэтым доме і іх узростам. А наверсе званы, гук якіх не дае спакою нашай памяці. У цэнтры комплексу скульптура няскоранага, мужчыны з мёртвым хлопчыкам на руках. Побач з ім самкнённыя гранітныя пліты. Яны нагадваюць дах адрыны, дзе карнікі спалілі жыхароў. Ёсць у Хатыні могілкі вёсак, якія падзялілі яе лёс. Такіх у Беларусі было 186. І сцяна жалобы з назвамі 66 самых буйных лагераў смерці і месцаў знішчэння мірных жыхароў і ваеннапалонных. А ў цэнтры вечны агонь у памяць усіх беларускіх грамадзян, якія загінулі падчас вайны. Каля яго 3 бярозы, як сімвал жыцця, яго нішто не змагло згубіць. Сярод ваенных мемарыялаў ёсць і помнікі воінам-вызваліцелям. Іх шмат, бо амаль за кожны горад і многія вёскі вяліся кровапралітныя баі. Мабыць, адзін з самых вядомых — курган славы пад Мінскам. Гэта высокі земляны ўзгорак. Ён насыпаны ў гонар воінаў 4 франтоў, якія ўдзельнічалі ў аперацыі Баграцыён. Кожны з гэтых франтоў сімвалізуе адзін са штыкоў, што ўздымаюцца ўверх больш чым на 35 метраў. Усе гэтыя мемарыялы і многія іншыя, вялікія і малыя, памяць аб вялікай айчыннай вайне захаваная ў камяні і метале. Але, мабыць, самая доўгая памяць у думках і душах людзей. Распытайце сваіх блізкіх, якая памяць аб гэтых падзеях захоўваецца ў вашых сямейных гісторыях?